Працуе Зміцер Лукашук, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Усё тое, што адбываецца ў апошнія 2 месяцы ў Беларусі, ужо стала натхняльным для творчых людзей. З песень, якія адлюстроўваюць апошнія падзеі, можна скласці не адзін альбом. А што з літаратурай? Ці паспявае яна за падзеямі і ці вартыя гісторыі, якія адбываюцца на вуліцах, на дварах, у сэрцах і душах беларусаў для таго, каб быць адлюстраванымі на старонках літаратурных твораў. Пра гэта і шмат што іншае мы сёння і пагаворым з маёй госцяй. У нас у студыі пісьменніца, выкладчыца Ганна Свярынец. Добрый дзень, спадарыня Ганна. Добрый дзень, спадар Зміцер. Спадарыня Ганна, калі чакаць чарговага бестселеру? Ну, сказаць па праўдзе не ведаю, бо 3 кніжкі ў рознай ступені задумы ці гатовасці яны ёсць, але цяпер такі час, што, па-першае, трэба перасэнсоўваць шмат што, і перасэнсоўваць сыходзячы з запатрабаванняў чытацкай аўдыторыі і сыходзячы з запатрабаваннем нейкіх унутраных, так, таму што вось тэма, якой я займаюся 20-30-е гады, гісторыя, вось першая это адраджэнне беларускага, яно ж зараз усё па-іншаму, іншыя не тое, што акцэнты, а проста іншыя урокі, напэўна, іншыя нейкія моманты трэба асвятляць, там, выпукляць і гэтак далей. То бок трэба перасэнсоўваць усё тое, у чым мы працавалі раней. Гэта першае, а па-другое, такія часы, як мы цяпер перажываем, яны заўсёды цяжкія для аналітыкі. Немагчыма аналізаваць, магчыма толькі эмацыйна адгукацца. І калі ты пішаш, знаходзячыся ўнутры такіх часоў, то ёсць вялікая небяспека збіцца на там кан'юнктуру, прыкладам, на ангажаванасць, на залішнюю эмоцыю, можа на залішні пафас. Гэта ўсё тое, што шкодзіць літаратуры насамрэч. І паколькі ў асноўным я маю справу з дакументамі і з прозай, а і дакумент, і проза – гэта такія рэчы, якія павінны вылежацца. Яны не могуць быць паўсядзённымі, это не публіцыстыка. І атрымліваецца, што і дакумент павінен вылежацца, ён павінен абрасці нейкімі іншымі дакументамі, наступствамі і гэтак далей. І ані дакументы, ані аналітыка празаічная зараз, па мне, то немагчымыя, і таму зараз такое вось унутры проста назапашванне. Назапашваеш, нешта глядзіш, назіраеш нейкія там маленечкі сувязі, пытаешься выбудаваць, но это яшчэ недастаткова дзеля таго, каб там класці ўжо ў тэкст. Таму я думаю, што для празаікаў, для дакументалістаў, для даследчыкаў зараз час, калі ты проста жывеш, а ўжо потым будзеш нешта рабіць з гэтым. Ведаеце, вось да мяне нават уже не памятаю, колькі часу прайшло, месяц, можа быць, нават болей, прыходзіў Владзімір Нікляеў. І што-то мы зашлі з ім з размову пра вот надзённасць, і ён кажа, я такую гісторыю убачыў, такі вось просто вот любоўны прыгодніцкі раман. Вот абавязкова напишу, не буду тут гаварыць пра што канкрэтна, але такая вот гісторыя. Тое, што вы назіраеце апошнія там месяц-два, а можа нават і болей, яно варта, на ваш погляд, каб быць адлюстраванае ў літаратуры? Яно, безумоўна, варта. І сюжэтаў, ось менавіта сюжэтаў у мастацкім сэнсе, якія не прыдумваюцца, а складаюцца жыццём. Іх зараз такая колькасць, што жывіцца гэтым літаратура будзе не 100 гадоў, не 100. І самыя вартыя тэксты
тэксты, самыя сур'ёзныя тэксты пра гэта, яны з'явяцца не менш як праз 70 гадоў, потому что нават ёсць такая заканамернасць, што гістарычная проза, яна магчымая, яна этычная і яна наогул мае сэнс толькі тады, калі пасля падзей праходзіць 70-80 гадоў. Раней гэта не хапае адлегласці, каб ацаніць маштаб і каб пераасэнсаваць гэтыя сюжэты. Але вось мы зараз жывем, это ж можна не ўключаць серыялаў, не адкрываць ніякіх кніжак, таму што тое, што перад намі разгортваецца кожны дзень, это апавяданні, навелы, раманы, это бясконцая колькасць такіх сюжэтаў вартых, канешне, назірання. Но у тым ёсць такі парадокс, калі іх проста взяць і запісаць, от проста взяць і запісаць цяпер, і заўтра выдаць, гэта будзе выглядаць вельмі безгустоўна. Таму што так працуе мастацкая літаратура. Таму што гэта, падумайце самі, апісаць гісторыю Святланы Ціханаўскай. Узяць зараз і апісаць. Ужо на сярэдзіне гэтай гісторыі нехта ў Фейсбуку. Добра, у гісторыі Святланы Ціханаўскай да кропкі яшчэ далёка. Конечно, не напішаш. Хаця можна першы том пачаць пісаць. Але возьмеш, да прыкладу, вот вам, кай ласка, там, Ніна Багінская. Гэта напісанае будзе выглядаць значна горш, чым яно жывецца. Разумееце? Это такая штука, яна заўважная заўсёды. Вы возьміце зараз усю прозу, якая пісалася ў 90-е гады у сярэдзіне гэтых падзей, ось 90-е, яны і па сёння яшчэ не адлюстраваныя ў літаратуры так, як след. Таму што большасць пісьменнікаў, якія жывуць і цяпер, яны пісалі тады знутры гэтага часу. І я не ведаю кніжак, вось Бахарэвіч «Мае 90-е», гэта ўжо ідзе рэфлексія. Так, гэта ўжо ідзе мастацкае сэнсаванне, гэта ўжо кніжка, якую варта чытаць, абмяркоўваць, думаць над ёй і гэтак далей. А вось тое, што пішацца знутры падзей, вы возьміце нават нашых зуброў, нашых выдатных пісьменнікаў, тое, што яны пісалі ў 90-е, яно не чытаецца зараз. Таму што не адлежаліся тэксты, не прайшоў час. Проста так працуе літаратура, такая заканамернасць. Знутры падзей прозу пісаць немагчыма, магчыма вершы. Ёсць геніі, ёсць прыклады геніяльных твораў, абсалютна напісаных практычна знутры. Там, прыкладам, «Ціхі тон», неважна, хто яго напісаў, хто б не напісаў, той чалавек, хто напісаў, ён быў геній, таму што ён, знаходзячыся знутры падзей, здолеў іх асэнсаваць у маштабах ось такіх эпапейных, так? А там взять «Хождение по мукам» Толстого, прыкладам, то там уже бачна вось гэтая публіцыстычнасць, недахоп, як бы, маштабнасці, адлегласці. То бок, это просто такая заканамернасць. Таму гэтыя ўсе сюжэты трэба фіксаваць, трэба назіраць, трэба пра іх памятаць, але брацца за іх, я прынамсі лічу, што трэба крышачку пазней. Цяпер час вершаў і песняў. Так бывае заўсёды. Слухайте, мы, конечно, з вами з клана Дункана Манклаута, горцы такія вечныя, але баюся, што ўсё ж таки как-то вы расчаравалі мяне пра 70-80 гадоў. Я што, не пачытаю пра гераічную Ганну Севярыніцу, пра сябе, да прыкладу. Вы гэта назіраеце, і гэта, канешне, зусім іншая асалода, так, быць удзельнікам і назіральнікам. А калі вы будзеце чытаць это праз 70 год, хто б што не напісаў, вы будете чытаць і плявацца, таму што вы скажете, не так было. Было ўсё зусім па-іншаму. На тое і мастацкая літаратура, яна не жыццё, і яна мае зусім іншыя задачы. Яна асэнсоўвае, яна аналізуе, яна шукае урокаў на будучыню, там нейкіх тлумачэнняў, яшчэ нечага. А у нас іншая радасць, мы удзельнікі, назіральнікі. Ага. То есть, як там казалі кітайскія філосафы, не дай Бог, канешне, нам, але давялося. Але давялося, так. Мне падаецца, што вы зараз вырашылі мяне альбо падмануць, альбо утаіць інфармацыю. Таму што я ведаю, што ўсё ж такі ў вашых планах ёсць пра цяперашнія падзеі, нешта такое зрабіць на паперы. Яна ёсць, безумоўна, бо... Прычым бліжэйшым часам, а не праз 70 гадоў. Як бліжэйшым? Па-першае, это дакументальная кніжка, а дакументальная кніжка дазваляе, канешне, зрабіць і да хутчэй.
Але я ўсё адно не магу за яе ўзяцца, хаця есть і дамоўленасць, ёсць і ў нас ужо ўсё выдавецтва гатовае Лімарыус рабіць. Просто, кропкі няма, але як толькі яна будзе пастаўлена, я збяру кніжку, якая будзе называцца «Як мы правялі гэтае лета», і я ведаю, што гэта будзе жанр школьнага сачынення, і ведаю, што не шмат сярод аўтараў будзе прафесійных пісьменнікаў ці журналістаў, а ў асноўным гэта будуць людзі, звычайныя людзі, то бок яшчэ давядзецца неяк рэдактарскую нейкую рабіць працу над тэкстамі, але гэта будзе проста жывыя галасы тых людзей, якія насамрэч зараз робяць гісторыю. Бо ў нас цяпер гісторыя робіцца тымі людзьмі, якія, здаецца, не былі прызначаныя для гэтага, так? Яны гэтым не займаліся, на гэта не вучыліся, гэта нават не планавалі, але час так складаецца, што просты чалавек, асводавец, які сядзіць у лодцы, як заўсёды, кожны дзень, ён раптам у секунду, не паспеўшы падумаць нават, так, зараз жа час учынкаў, якія трэба рабіць неадкладна, проста вот цяпер. І чаму высвятляюцца людзі, чаму зараз так яскрава бачна, хто на чыім баку. Таму што ты не паспяваеш падумаць, не паспяваеш зрабіць выгляд. Ты павінен дзейнічаць проста зараз альбо на баку зла, альбо на баку добра. Няма часу схавацца там, яшчэ нешта прыкінуцца. Беларусу? І у якога хата з краю, і яму няма часу схавацца ў бульбу? Да вы што? Вот так. Ось такі час. Насамрэч, это не першы час такі, які беларусы так перажываюць. Была ж і айчынная вайна, чаму шмат нашых пісьменнікаў гэтую тэму не кідалі і не кідаюць, і па сёння чаму у нас столькі пра вайну напісана? Не таму, што там канкрэтна Вов, а таму што гэта такі час, калі вось чалавек, як Рыбак быкаўскі, цудоўны дзядзька, насамрэч, абсалютна такі хорошы, але ў сітуацыі, калі трэба прымаць рашэнне проста хвілінна, калі ты не можаш там нешта абдумваць, ты раз, бац, і здраднік. Гэтаксама, як і Сотнікаў. Здаецца, ён прымае кожны раз нейкія, зусім неразумнае рашэнне, там ідзе з ліхаманкай, з кашлем у разведку. Што это? Калі б ты падумаў хвіліну, ты б не пайшоў, таму што ты выдаш таварыша. І ўрэшце рэшт жа Сотнікаў, колькі ходзіць па гэтых сваіх справах партызанскіх, ён жа ўсіх выдае. Ці то кашлем сваім, ці то павольнасцю, ці то яшчэ чым-небудзь. Але у выніку ён герой, а той здраднік. Таму што, вось так, таму што імгненныя прымаюцца рашэнні эмацыйныя, а не вось нейкія такія хітрыя. То бок, вось цяпер час такі таксама. І аказваецца, што калі у беларуса няма часу паразважаць і схавацца ў бульбу, то ён, творыць нейкія рэчы, сапраўды гераічныя, беспрымесныя. Наколькі гэта, я не ведаю так, усіх закранула? Наколькі ўсё ж такі беларусы адчулі, што менавіта гэты момант, калі трэба прымаць рашэнне? Таму што я ўсё ж такі ведаю дастаткова шмат людзей, якія і на сёння кажуць, гэта не мая справа, мая хата з краю. І гэта іх таксама іх рашэнне. І гэта ж рашэнне, яны ж яго прымаюць. І яны гэтае рашэнне на сёння вымушаны адстойваць. Это ж не так, што яны сказалі, ўсё, мая хата з краю. Адразу ж пачынаецца вакол іх дыскусія альбо ў сям'і, альбо сярод суседзяў, альбо ў чатах, так? У нас мы зараз таксама перажываем, у нас наш чат, які тычыцца нашага навучання 100 год таму разам у адной ВНУ, там вельмі драматычныя разгортваюцца падзеі, таму што людзі без пазіцыі, на сёння гэта людзі з такой пазіцыі, што я не ўдзельнічаю, а ўсё мяне это не цікавіць. То бок гэта таксама зараз рашэнне, і рашэнне не з маральных, насамрэч. Не на баку добра. А ўвогуле, на ваш погляд, што зараз, як бы вы ацэнілі тое, што адбываецца зараз з беларускім грамадствам? Яно
сталее, яно, не знаю, там дзеліцца просто. Вот што з ім адбываецца? Яно сталее. Безумоўна, яно не будзе аднародным. І гэта натуральна. І тое, што яно падзяляецца, тое, што вылучаюцца нейкія там вялізныя групы, там нехта ходзіць пад чырвона-зялёным сцягам, ну, ходзяць. Ёсць такія людзі шчыра, якіх не возяць аўтобусамі, яны ходзяць сваімі нагамі. Ну, это натуральна. Грамадства заўсёды будзе пярэстым, і это такі механізм, які дазваляе балансаваць шмат у якіх пытаннях. Але грамадства сталее ў тым сэнсе, што яно вучыцца браць на сябе адказнасць. Не ўсё грамадства, а актыўная ягоная частка, тая, якая будзе потым будаваць краіну, тая, якая будзе потым задаваць тон, весці рэй, даваць тренды і гэтак далей. Бо вось это аморфныя людзі, яны ж заўсёды, ну, ёсць, так, это аморфная маса. І яны гэтаксама будуць жыць пры новай уладзе, гэтаксама прыстасуюцца і гэтаксама будуць сабе паводзіць, але актыўная большасць, якая раней адчувала сваю адказнасць толькі за сваю сям'ю, за сваю кватэру, за сваю сям'ю, за тое, каб быў дабрабыт, за тое, каб вывозіць летам дзяцей там некуды на мора альбо там на хорошую экскурсію. То бок грамадства даўно ўжо ўзяла адказнасць за ось кола ўласнае, а цяпер гэтыя ж самыя людзі, расплюшчыўшы вочы, пабачыўшы, агледзеўшыся навокал, гатовы ўзяць адказнасць за краіну і ведаючы, да якой ступені адказны беларус за сваю зямлю, за свой кут, за свой хутар, за сваю кватэру, гэта ў нас у ментальнасці прашыта, можна спадзявацца, што і краіну, калі ўсё складзецца правільным чынам, мы таксама даволі хутка адбудуем да найвышэйшых такіх параметраў сучаснага свету. Днямі тут у мяне ў эфіры была дзяўчына Дар'я Чачко, звычайная супрацоўніца адной з менскіх архітэктурных майстэрняў, якая вот буквально днямі выйшла з жодзінскай турмы. І расказвае, што я кажу, ну вот як это, вот... І яна кажа, што калі мяне забралі, і калі пачаўся суд, я ўжо ведала, што будуць суткі. Прысудзілі 30 сутак, кажа, я так спакойна гэта ўспрыняла, завялі мяне ў камеру, я села на шконку, і тут раптам адчула, што у мяне ўнутры з'явіўся нейкі сталёвы стрыжань, і я зразумела, што яны мяне не зломяць. Усё гэта мяне не зломіць. Вот звычайная маладая дзяўчына. А гэтага сталёвага стрыжню у беларусаў да вот 9 снежня не было? Ці адкуль ён узяўся? До 9 жніўня. Да. Канешне, быў. Просто людзі не траплялі ў такія сітуацыі. А што, няма сталёвага стрыжню ў тых, хто сядзеў пасля 2010-го? Ці, прыкладам, калі мы ўспомнім плошчу Каліноўскага, калі людзі зімой у намётах стаялі там пад такім ціскам нечуваным, так, у абкружэнні сілавікоў былі гэтыя стрыжні. Кожны раз, калі беларус праходзіць выпрабаванне на наяўнасць сталёвага стрыжню, ён яго праходзіць, таму што ён ёсць. Просто, ну, бывает ситуации, можно целое жыццё прожить, и никто его не выпрабуе. Ці ёсць там унутры цябе гэтая сталёвасць, а тое, што яна ёсць, упартасць, зацятасць, непахіснасць, нейкая непаваротлівасць можа, яна ў іншыя часы выглядае ну, нязручна, таму што чаму ж мы ўвесь час паміж сабой сварымся па нейкіх мелкіх пытаннях, так? Ну, таму што ў кожным унутры стаіць гэтая сталёвая штуковіна. А цяпер проста такі час, што шмат месцаў, дзе ён выпрабоўваецца, гэты стрыжань. І мы бачым, што ён ёсць, і ў такой вялікай колькасці людзей, сказаць па праўдзе, я вось гэтаму дзіўлюся, таму што ну, мы-то ўсё гэта бачылі і раней, і прыкладам
о, які несправядлівы суд. Ну, то бок, ну, ясна, што ён такі 26 год. Мы прыкладам гэта ведаем, бо ў нас з 94-го года ідуць суды над Павлом, так? І ў нас уже няма ўнутры нейка такога здзіўлення, якое б нараджала такое шалёнае абурэнне. Ось я калі гляжу на людзей навокал, у іх ва ўсіх настолькі свежае гэта абурэнне, крыўда, нянавісць, жаданне пераменаў, што ось у нас яна ўжо прытупілася у тых людзей, якія даўно за гэтым назіраюць. А тут, канешне, у вялікай колькасці, і гэта не толькі такі сталёвы стрыжань, а ён яшчэ і ў такім стане, я не ведаю, што адбываецца са сталью, калі яго грэюць, ну, але ў такім баяздольным. Да, як там нас б'юць, а мы мацнеем, да? Канешне. Вот вы зараз рассказывали про тых людзей, якія выявіліся са сталёвым стрыжнем, а адваротныя выпадкі. Памятаеце, калі здарыўся Крым, неяк вот здавалася, быў нармальны чалавек, а потым гоп, і вот гэта пытанне, чый Крым, яно вот падзяліла, расставіла, вот як мы кажам, расставіла кропкі над і. Пасля 9 жніўня, вот у вас такое было? Ну, канешне, хаця я скажу так, ніводнага выпадку, які б мяне здзівіў, не было. Прям так здзівіў, што я ажно разгубілася сярод знакомых маіх людзей. Бо ёсць у мяне сярод знаёмых людзі, якія займаюць пазіцыю абыякавую, апалітычную, як яны это называюць. Ёсць сярод знакомых людзі, якія займаюць пазіцыю выразна прарэжымную. Яны мяне не здзівілі. І дзякуй Богу толькі, што ў гэтым супрацьстаянні я не пабачыла сваіх вучняў на тым баку. Таму што людзі дарослыя, это адно, і я за іх не адказваю, і шмат у кім я разабралася раней, чым зрабіўся гэты развал. Але вось я ўвесь час баюся, што я пабачу на тым баку каго-небудзь з тых дзяцей, якіх я вучыла. Не дай божачкі мне пабачыць прыкладам сярод міліцыянтаў сваіх хлопцаў. Я перачытала ўсе спісы апрылюдненыя не на прадмет таго, каб кагосьці там наказваць, а каб не пабачыць там нікаго, каго я вучыла. І вось за гэта я, канешне, лёсу дзякую, што я пакуль са сваіх дзяцей на тым баку не пабачыла нікога. А так, то, ну, а што тут дзівіцца? Мы яшчэ, ось у 14-м годзе гэта было дзіўна, бо я прыкладам назірала першы раз на свае вочы, калі прыстойны чалавек раптам займае непрыстойную пазіцыю. А цяпер ужо это, ну, понятно, што так бывае. Да уж. Давайте вернемся да літаратуры. Ось вы так мяне расчаравалі, троху сказаўшы, што такіх добрых літаратурных, мастацкіх... Не, можа і будзе, як бы... Да. Вот. Але вось гэты момант, што перафразуючы, можна сказаць, што раніцай на пікеце, а вечарам у куплеце, яно магчымае цалкам, і прычым куплет это будзе годны па творчым складніку. Куплет, безумоўна, то бок песня і верш, гэта якраз і ёсць тыя літаратурныя жанры, якія абслугоўваюць такія часы, ну, груба кажучы. Так заўсёды было, вы ўспомніце 17-й год, так, 20-тыя гады, гэта быў час паэзіі, безумоўна, і прыйшлі Зарэцкі і Чорны, два празаікі, рэальна два празаікі такога ўзроўню маштабнага, якія здолелі знутры нешта апісаць. Зарэцкі і Чорны. Астатнія хлопцы празаікі, яны да такіх ступеней не падняліся абагульненню, то бок яны, ну так, это збольшая публіцыстычная такая проза. А уся нагрузка гэтага часу легла на паэтаў, на вершы, на паэмы. Таму, каб цяпер зразумець прыкладам тое, што адбывалася ў 20-м годзе, трэба чытаць не раманы, не аповесці, а трэба чытаць паэму «Кругі», «Дубоўкі», трэба чытаць Кляшторнага, «Калі асядае муць», трэба чытаць вершаваныя зборнікі, і тады гэта будзе, у іх будзе дыхаць час. А ўжо потым адыходзіць час вершаў, паэзія траціць вось гэты, губляе нерв, губляе ту эмоцыю, і тады ўжо прыходзіць час прозы. Так заўсёды бывае, так было, ну,
пакуль існуе літаратура, паэзія адгукаецца, дае імгненны водгук на падзеі, а проза чакае, прыглядаецца, аналізуе і потым асэнсоўвае. І калі паглядзець на любы літаратурны працэс, ён так і ідзе. Бывае час прозы, бывае час вершаў, у залежнасці ад таго, што перажывае нацыя. Ну, груба, канешне, таму што ясна, што з'яўляюцца добрыя вершы і па-за гэтымі ўсплескамі гістарычнымі. Вось, але зараз час менавіта паэтычны. І паглядзіце, якая паэзія зараз запатрабаваная. Ну, добра, а вот які верш надзённы пра сённяшнія падзеі вам трапіўся на вочы, які б вы сказалі, вау? Ну, Кудасава пра лётчыка Акрысціна, гэта верш на ўсе вякі. Гэта проста верш, які, ну, там усё у гэтым вершы, і ну, я не ведаю, як это, калі пачынаеш літаратуразнаўча раскладаць, то губляецца эта ўся чароўнасць, але і фармальна, і змястоўна, і кожнае слова гэта абсалютна высокай пробы паэзія. Вось ён, асабліва ён мяне ўразіў, гэты верш тым, што ён кароткі. Ён вельмі сканцэнтраваны. Я, на жаль, яго на памяць не памятаю. Я яго ўвесь час, калі даводзіцца цытаваць, яго пераказваю прозай, таму што не запомніла проста. Вось, але вось так проста ў кропку. У Артура Камароўскага класныя ёсць вершы. У Крысціны Бандурынай. Крысціна наогул добра адгукаецца на гэта ўсё. Хіба што там такія тэксты вялікія, а я люблю больш, калі такія сціслыя. Ну, то бок зараз якраз, што тычыцца паэзіі, то гэта авангард літаратурны, на мой погляд. Ну, добра, але да вашай будучай кнігі. Вы сказалі, што яна будзе складацца з такіх ну, сачыненняў, скажем так, у такім школьным ключы, так, як я правёў гэта лета, і атрымліваецца, ну, школьныя сачыненні, гэта ж вот усе вучні класа пішуць. Так. Гэта не будзе напісана Ганнай Севярынец, там 28 там, ці 60 нейкіх навел. Хто гэта будзе? Гэта будзе... Разумееце, што план у мяне ўжо ёсць складзены, хто гэта будзе. Але увесь час жа ўсё мяняецца. І дадаюцца нейкія новыя людзі, якіх хочацца, каб яны прыйшлі. Я ведаю дакладна, што я буду імкнуцца, і калі так у мяне не атрымаецца, то я не буду рабіць кніжку. Я хачу, каб там былі пазіцыі з усіх бакоў. Каб там абавязкова, акрамя тых людзей, якіх мне будзе проста попросіць напісаць, то бок людзей з нашага боку, каб абавязкова былі людзі і з таго боку, які апалітычны, і з таго боку, які супраць нас, і з таго боку, які актыўна супраць і нават дзейнічае супраць. То бок для мяне вельмі важна зараз менавіта, пакуль гэта ўсё яшчэ жывое, пакуль гэта ўсё яшчэ не міфалагізавалася, і якраз пакуль людзі яшчэ не адышлі на нейкую адлегласць і не пачалі прыдумваць, каб гэта былі шчырыя расповеды ў тым ліку і тых, хто зараз шчыра лічыць, што ён можа адстойваць адсутнасць законнасці, рэпрэсіі, што ён можа ухваляць тое, што адбываецца з людзьмі. Мала ім далі, трэба было страляць баявымі. Вось гэта вельмі важна, і у гэтым сэнсе вельмі прадвінулася еўрапейская літаратура, таму што еўрапейцы, калі асэнсоўвалі досвед нацызма, яны паспелі яшчэ зафіксаваць і сведчанні тых людзей, якія сапраўды на баку Гітлера і так і лічылі, што гэта добра. А у нас прыкладам нават Светлана Александровна у часе секонд-хенд, я уяўляю сабе, які гэта ей стоіла цяжкасцяў і як гэта было немагчыма, як яна раскапвала хаця б каго-небудзь, хто ўдзельнічаў у расстрэлах. І каб гэты чалавек у 90-е, у 2000-е гады правду расказаў пра тое, што адбывалася. І ў часе секонд-хенд гэта адзін з самых моцных момантаў. Праўда, ён дадзены ў пераказе. Да? Зяць расказвае пра цесця, які удзельнічаў у расстрэлах, і вось ён аднойчы, выпіўшы,
такі маналог, так? І гэты маналог атрымліваецца у такой двойной перадачы даходзіць да чытачоў. Бо сёння, канешне, немагчыма знайсці энкавыдзіста, які раскажа, як ён страляў, як ён лічыць, што гэта было правільна. А вось якраз тых, хто зараз на баку рэжыма, і што, вот лёгка, вы думаеце, будзе іх угаварыць? Я думаю, нелёгка. Але мне вельмі хочацца паспрабаваць. Што тычыцца фальсіфікатараў, то ёсць людзі, якія ўжо пагадзіліся. Што тычыцца тых людзей, якія лупяць дубінкамі, я такіх асабіста не ведаю. Але для мяне гэта такі спартовы нават інтарэс, ну, от як бывае, хочаш знайсці нейкі дакумент у архіве, ці там нейкую фотку, ці яшчэ нешта, ну вось все, ну вот это аж гарыць. Мне вельмі хацелася б, канешне, каб нехта па праўдзе напісаў усё тое, што ён адчуваў і што ён рабіў у тыя моманты, калі ён біў людзей на вуліцах. Я не ведаю, ці гэта атрымаецца, але мне б вельмі хацелася такі тэкст. Ну, я чуў, што вы хочаце, каб адным з такіх навелістаў стаў мукавозчык? Так. А вы з ім гаварылі ўжо на гэта? Не, я чакаю, покуль скончыцца наогул вся гэта гісторыя, таму што зараз у сярэдзіне працэса, ну, проста не мае сэнсу пра гэта казаць, так? Ён жа таксама чалавек, які нешта будзе пісаць, я павінна яму сказаць, што вось рыхтуецца кніжка, а вось такі праект. Ну, то бок, з усёй павагай паставіцца не канкрэтна да гэтага чалавека, бо пра павагу мне цяжка казаць, а да чалавека, які твой герой. Ну, ты ж павінен нейкі рытуал, каб быў. Вось. Але я думаю, што ў нас атрымаецца дамовіцца, таму што ён, здаецца, чалавек у сваіх гэтых амаральных паводзінах шчыры. А калі ён амаральна шчыры, то чаго ж яму баяцца? Амаральна шчыры, добрая такая, конечно, формулёўка. Вы не дапускаеце, што вы ж хочаце это ўсё ж такі рабіць пасля таго, як будзе пастаўлена кропка ў гэтых падзеях, перамога таго ці іншае боку? Ён будзе жыць у Маскве. Ну, уже як-небудзь я да яго дабяруся праз сацыяльныя сеткі. Масква — это ж не Луна. Можа, ён застанецца, але потым скажа, да не, я ж быў на зусім іншай пазіцыі, а вот вымушаны. Ну, вы же самі ўсё панімаеце. Я не думаю. Ён, мне падаецца, не з тых людзей. Пры ўсім пры тым, ён не з тых людзей. Ён якраз чалавек, які з адкрытым забралам, ён не ў балаклаве. Я не магу сказаць, што я там... Ну, ён чалавек для мяне непрымальны цалкам, але... як герой, я веру ў тое, што ён можа напісаць для мяне шчырыя словы, якія вельмі важныя. Разумееце, ну, гэта важна, каб чалавек сам сказаў, на што ён так робіць. Гэта важна, каб не мы давалі яму ацэнку, а каб ён патлумачыў, на што ён вывалак на свет гэтую стылістыку 30-х. Як ён тлумачыць сам сабе свае хамскія выразы, ён жа разумее, што яны хамскія. Як ён тлумачыць сам сабе, што ён ухваляе рэпрэсіі супраць калегаў-журналістаў. Гэта вельмі важна, каб гэта сказаў чалавек з таго боку, каб сказаў той чалавек, які шчыра ў гэта верыў. Это важна для будучыні, гэта важна для таго, каб людзі чыталі, глядзелі на гэта, глядзелі на ход ягоных думак і маглі пацаніць, ці можна наогул пускаць свае думкі па такім накірунку. Каб у нас была магчымасць сёння чытаць сапраўдныя запісы дзённікавыя энкавыдзістаў, напісаныя ў тыя дні, калі яны рабілі свае злачынствы, мы б зараз былі значна мацней. Ганна, як творчы чалавек, скажыце, што ў душах тых у людзей, якія падтрымліваюць Лукашенка? У іх няма сумлення, няма гонару, што імі рухае, не ўлічваючы карысці, на ўзроўні эмоцый, свядомасці? У іх проста няма мазгоў. Ну, гэта бывае. Проста няма інтэлекту. Няма крытычнага мыслення. Некаторыя з гэтых людзей добрыя людзі, любяць сваіх дзяцей, любяць сваіх унукаў. Яны нават могуць на нейкім побытавым узроўні рабіць абсалютна такія
прымальныя добрыя рэчы, так? Але ў іх проста адсутнічае інтэлект, ён у іх не развіт. Разумееце, ну ёсць такія людзі, іх шмат. Гэтыя людзі не чытаюць кніжак нармальных, гэтыя людзі не разважаюць, яны не рэфлексуюць, так? І сярод адукаваных людзей ёсць такія, але ў іх таксама проста недахоп інтэлекту, таму што інтэлектуальны чалавек, які крытычна мысліць, чалавек, які спасобны крытычна ўспрымаць усё тое, што яму кажуць з розных бакоў, ён, разумееце, не будзе дапускаць такой бязглуздзіцы. Ну, вось ёсць у мяне знаёмы, у яго аштрафавалі дом за бел-чырвона-белы сцяг. То бок нехта вывесіў бел-чырвона-белы сцяг, на ўвесь кааператыў наклалі штраф, і, значыцца, з усіх злушчылі грошай там па нейкай капейцы. І ён, значыцца, узбураецца пратэстоўцамі, што яны, значыцца, прагнуць перамен, а я павінен плаціць штраф. Ён не ўзбураецца ўладай, якая наклала гэты придурачны штраф супрацьзаконна. Ён узбураецца пратэстоўцамі. Чалавеку, які працуе інтэлект, які сапраўды разумны, здольны на рэфлексію, у яго проста такі ланцужок не выбудуецца. Ну, не выбудуецца. А ў іх выбудоўваецца, таму што, на жаль, людзей такіх шмат. Дзякуй. Ну, будзем спадзявацца, што калі яны пачытаюць вашу кніжку, навряд ці. Будем спадзявацца, што пачытаюць першае, а па-другое, што пасля прачытання ўсё ж такі яны задумаюцца над неабходнасцю падвышэння інтэлектуальных сваіх. Это ў першым класе трэба рашаць такія праблемы, а не ўжо калі чытаюць кніжкі. Ну што ж, дзякуй вялікі. Ганна Свярынец, Зміцер Лукашук, і чакаем новых кніг, новых творчасцей, таму што, як сказала Ганна, тут зараз тут і цяпер творыцца гісторыя, якая яшчэ на вякі будзе падкідаваць творчым людзям, літаратарам сюжэты для іх твораў. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам.